Першая прэм'ера 2021 года. На камернай сцэне Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа ідуць рэпетыцыі спектакля «Гульня ў джин» па аднайменнай п'есе Дональда Лі Коўберна. Жанр трагікамедыя. У ролі рэжысёра, аўтара сцэнаграфіі і касцюмаў Андрэй Жыгур. На рэпетыцыі пабывала наша здымачная група. Две адзінокія душы, сам-насам. Тэма лёсу чалавека зацікавіла маладога рэжысёра Андрэя Жыгура. Ці магчыма і ці патрэбна змагацца з фатумам? У коласаўцаў свой погляд, сваё прачытанне знакамітага твора амерыканскага драматурга Дональда Лі Коўберна. В пьесе много тем. Это и тема отношения отцов и детей, это тема одиночества, это, безусловно, любовь, которая в нашем спектакле сохраняется. Но мы сделали акцент на судьбе. Ён і яна сустракаюцца выпадкова. У двух супрацьлеглых па характары людзей усё ў мінулым. І аб'ядноўвае іх, бадай толькі адсутнасць будучыні. У нейкі момант няхітрая забава, гульня робіцца для іх сэнсам і нават метафорай жыцця. У ролі Фонсі вядучай майстар сцэны Анжаліка Баркоўская. Ролю Уэллера выконвае вядучы майстар сцэны, уладальнік медаля Францыска Скарыны Пятро Ламан. Што такое чалавечы лёс увогуле, калі чалавек ужо знаходзіцца на мяжы, што палова, так сказаць, ужо тваіх равеснікаў там, а ты яшчэ тут. І што ты зрабіў, дзеля чаго ты прыйшоў у гэты свет? І вось гэтая звышзадача, яна і стала там, так сказаць, асноўным дзеяннем нашага твора. Ці змогуць героі адкрыць усе карты? І хто выйдзе пераможцам у гэтай тэатральнай партыі? Адзінокія людзі або ўсё ж такі іх лёс? Першая прэм'ера года «Гульня ў джин» адбудзецца на камернай сцэне суботнім вечарам 20 сакавіка. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў. Навіны. Віцебск.